ошибся. Боже мой, боже! Доконались, дорога! Сымонка, поможи мне! Сымонка сядзіць на адным месцы і зларадасна пазірае. Людзі падыходзяць браць ложак. Толькі пабачцеся, што колечы крануць з хаты. Эге, шчырая малітва, відаць, адбываецца перад панічам. Марыля ўстае і адыходзіць у бок. Мамка так сабе. Прасілі паніча, каб яшчэ час, які тут пасядзець. А ты прасіла, каб ён табе пазволіў там яго ножкі пераседжваць. Ты ж, мой миленький, сам не памятаешь, что кажешь. Одного моего слова достаткова, каб тебе посадили ланцуги за напад на моих людей. Ведаю, але пакуль гэта моя сястрычка не абрыдне панічу, і ні на яе матку, ні на брата не кіўне пальцам. Брат, не губі сестру, не докучай ты нам. Ты бяде не дапаможаш. А гэта хто яшчэ так? За пророк з вехай? Одна сестра была, цяпер ізноў прыйшоў з тым самым. А гэта вы, мабыць, той самы, аб якім Зоська гаварыла. На які сход людзей склікаеце? Але, на вялікі сход. Пора ўжо і табе, браце мой, з свайго гнезда знімацца. Суд твой, мне казалі, сёння кончыўся. Цяпер ты вольны, як птушка, нішто цябе не вяжа. Як то нішто не вяжа? А я маці яго, а гэта малы, які павінен памагчы мне гадаваць і ў людзі вывесці. Годзе нацягаліся твае дзяды і прадзеды ношы непасільнай. Зоська стаіць, штось сумнае напяваючы. У срэбнай спадніцы валасы распушчаныя спадаюць па плячах, а ў руках з пасохшага лісця вяночак. Хто гэта такі? Ці ж не пазналі? Зоська наша. Боже, що з її засталося? Тільки тінь ды вянок з лістя. Хто тут? Так, ну что, мы с вами поглядели буктрейлер. Я лічу, что атрымаўся вельмі добрая праца. Скажите, калі ласка, вось якія заўвагі у вас, вось ці свае эмоцыі, якія вы атрымалі пры праглядзе гэтага буктрейлера? Ольга, калі ласка. Мне вельмі падабаўся буктрэйлер, але я лічу, што трэба было больш адлюстраваць той час, у якім адбываліся гэтыя падзеі. Добра, дзякуй. Все.